Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Бог працуе». Калі мы уважліва прачытаем пасланне Якава, то ўбачым чырвоную нітку, якая праходзіць праз увесь ліст, якую знешнія цяжкасці і ўнутраныя спакусы штодзённая рэальнасць жыцця. Неважна, хто ты і дзе ты. Цяжкасці не глядзяць на тваю адукацыю, становішча, дастатак. Пажар знішчае сухую траву, маланка б'е ў самае моцнае дрэва. Стыхія не разбіраецца, хто перад ёй. Яна змятае ўсё на сваім шляху. Толькі моцныя будынкі застаюцца. Так і ў нашым штодзённым жыцці. Знешнюю і ўнутраную боль адчуваюць усе. Слёзы коцяцца з вачэй багатых і бедных. Магчыма, хтосьці з нашых слухачоў у мінулым глядзеў серыял «Багатыя таксама плачуць» ці «Санта-Барбара». Гэта быў першы досвед для савецкіх людзей дакрануцца да умоў іншага жыцця. Яны былі незнаёмымі і выклікалі жывую цікавасць. Я падумаў, а ці ёсць серыялы «Бедныя таксама смяюцца»? Не, толькі бедныя людзі, бедныя сваякі, бедныя паміраюць першымі. Так мы сацыяльна падзеленыя адно з адным. У нас розны дастатак, рознае становішча, але ці ёсць штосьці, што павінна аб'ядноўваць нас? Бог і царква. Праблемы розных светапоглядаў былі і ў першаапостальскай царкве. У адным месцы збіраліся свабодныя і рабы, гаспадары і слугі, габрэі і язычнікі, багатыя і бедныя. Ці лёгка ім жылося разам. Гэты шлях трэба было прайсці і прыняць новую культуру ўзаемаадносінаў. Адказам на няпростыя ўмовы жыцця якраз і з'явілася пасланне Якава. Калі мы чытаем апостала, то бачым, што ў абшчынах быў падзел на багатых і бедных. Якаў асуджае карыслівасць. Багатым лепшыя месцы, а бедным горшыя. Адных узвышаюць, а іншых зневажаюць. Адпусціць няшчаснага ў патрэбе і з пустымі рукамі непрымальна для царквы. Падобныя ўчынкі выклікалі і не зусім дарослую рэакцыю. Вось чаму Якаў навучае вернікаў: не спяшайцеся вымаўляць злыя словы і гневацца. Памятайце, мова — агонь. Беражыце сэрца, не зайздросьце і не ганарыцеся. Якаў спрабуе данесці сваім чытачам думку, што любая рэакцыя маральная. Адкуль жаданне вучняў Хрыста Яна і Якава звесці агонь з нябёсаў на паселішча, якое не прыняло Хрыста? Сэрца. Адкуль жаданне Хрыста ў Гефсіманскім садзе выконваць не сваю волю, а бацькі нябеснага? Сэрца. Чытаеш гэта пасланне і разумееш, што аўтар піша пра рэальных людзей з рэальнымі жыццёвымі праблемамі. Пра гэта і наш сённяшні тэкст. Пасланне Якава, першы раздзел, 9, 10 і 11 вершы. Няхай славіцца пакорлівы брат у высокасці сваёй, а багаты у пакоры сваёй, бо ён мінецца, бы краска ў траве. Узыходзіць сонца, настае спёка і высушвае траву. Краска яе ападае, прападае хараство яе, так вяне і багаты ў шляхах сваіх. У кожнага з нас свае праблемы і свае выклікі. Прыметнік, які апісвае беднага веруючага чалавека, можа перакладацца словамі «просты» і «сціплы». Як да такіх людзей ставіліся? Якаў у сваім пасланні падкрэслівае наступнае: іх пакідалі без дапамогі. Не аплачвалі працу. Якую ж рэакцыю выклікалі такія паводзіны? Сучаснай мовай кажучы, буру, пажар.
Нядаўна размаўляў з адной веруючай жанчынай, якая з-за недобрасумленнасці свайго працадаўцы страціла 20 гадоў працоўнага стажу. Складана спакойна прымаць тое, што закранае цябе і тваю будучыню. Прыгадваю гутарку двух вернікаў з розных вобласцей Беларусі, якія сустрэліся і размаўлялі наконт працы і заробка. Адзін казаў, што не жадае працаваць за вызначаную суму, іншы здзіўляўся, таму што для яго яна здавалася неверагоднай. Кажуць, што сыты галоднаму не таварыш. Так, багатаму вельмі складана зразумець беднага. Але калі на чалавечы дастатак ці беднасць глядзець толькі з чалавечага пункту гледжання, заганарышся, страціш надзею, не знойдзеш урокаў. Вось чаму Якаў параўноўвае багацце з кветкай, якая хутка засыхае. Табе здаецца, што жыццё будзе такім заўсёды? Падумай пра шматлікія часовыя з'явы ў жыцці. Уяві сабе дождж, парасткі травы, усушальную спёку, паўднёва-ўсходні вецер з пустыні, жар, як з распалёнай печы. Ён знішчае расліннасць раптоўна. Ну, ці пышны раслінны дыван, які квітнее ў лютым і завядае ў траўні. Так і жыццё ставіць чалавека ў няпростыя ўмовы. Мы чытаем Якава і думаем, хто гэтыя бедныя, хто гэтыя багатыя, вернікі, набліжаныя да царквы, нявернікі. Больш таго, у кожнага свае спакусы. Можна быць бедным ці багатым, але шчаслівым, ці насупраць, нягледзячы на фінансавыя магчымасці, пустым усярэдзіне. Менавіта выпрабаванні ставяць людзей на адзін узровень і ў залежнасць ад адзінага Бога. Калі ты ў турме, то зняволены, калі на судзе, то сведка ці абвінавачваны. Важна, ты ці хрысціянін, ці далёкі ад Бога чалавек. Але дзіўную думку мы знаходзім у Якава. Галоўнае, не які ты ў вачах людзей, значна важней, які ты ў вачах Бога. Нізкае становішча ў людзей і высокае ў Господа. Высокае становішча ў людзей і зусім нізкае ў Бога. Якаў кажа пра жыццёвы парадокс. Сапраўдныя вагі ў Бога. Гісторыя красамоўна сведчыць пра гэта. Навуходоносар, Валтасар, бедная ўдава, фарысей і мытнік. Такіх прыкладаў у Бібліі і жыцці вельмі шмат. Але што важна разумець? У вачах Бога кошт мае душа. «Ласкай Божай я ёсць тое, што ёсць», пісаў Павел. І гэтую ж самую думку мы знаходзім у Якава у прачытаных намі вершах. Што рабіць, калі Бог працуе з намі? Калі змяшчае ў тыя ўмовы, у якіх мы знаходзімся? Калі дапускае беднасць ці багацце? Якаў адказвае проста – хваліцца. Вось толькі не сабой, а Богам. Чаму? Па-першае, таму што Бог змяняе сітуацыю. Сёння мы на коне, а заўтра на зямлі. Сёння за рулём, а заўтра пад машынай. Сёння ходзіш, а заўтра ляжыш. Таму не так важна, што вакол нас, важна, што ўсярэдзіне. Кажуць, што цар Саламон насіў пярсцёнак, на якім быў надпіс «Не заўсёды так будзе. Усё, што з намі адбываецца, можа быць часовай з'явай». Па-другое, таму што Бог змяняе стаўленне да абставінаў. Чалавек, які бачыць у сваіх цяжкіх умовах Божую руку, шчаслівы. Бог нічога не робіць проста так. Цяжкасці, якія перажывае наша сям'я, дапамагаюць нам лепш разумець людзей, якія вакол нас. Бог валадарыць, Ён дапушчае ўсё, што адбывалася, адбываецца і адбудзецца з намі. Па-трэцяе, таму што Бог змяняе каштоўнасці. Ведаю аднаго чалавека, які быў вельмі багаты. Сёння зарабляе самае неабходнае. Задаволены малым і ўсе свае сродкі пускае на служэнне іншым людзям. Багаццем для яго стаў Бог і царква. Адзін веруючы прадпрымальнік неяк у гутарцы падзяліўся думкай, што нам, людзям, заўсёды трэба больш, чым неабходна. І бывае складана спыніцца. Але разумна ўзбагачацца не часовым, а Божым. Я пачуў не толькі словы, але і практычныя крокі. Слухаў і думаў, ад каго такія дакладныя ідэі? Адказ відавочны. Ад Бога. Звыш. Мы з вамі адна вялікая праблема. Аголены провад. Іскра напругі. Эклезіяст у канцы сваёй кнігі пісаў, галоўнае вось у чым.
Бойся Бога, выконвай яго запаведзі. У гэтым для чалавека ўсё. Таму нам варта прыслухацца да апостала Пятра, які пісаў: «Усе клопаты вашы ускладзеце на Господа, таму што Ён дбае пра вас». Так, Ён клапоціцца. Так, Ён працуе. Так, Яму ёсць дзе уславіцца. Подними меня, Спаситель, и приблизь к своей груди, и могучею десницей в этом мире огради. Я под бременем стенаю, изнемог в земной борьбе. На коленях умоляю, подними меня к себе. Подними меня, Спаситель, от греховной пустоты. Сердце страха не увидит, если рядом будешь ты. Нет скорбян границы края, я открыл свой грех тебе. Обещание выполняя, подними меня к себе. Подними меня, Спаситель, и рассей душевный мрак. Окажи Твою мне милость, чтобы не тешился мой враг. Лишь в Тебе успокоение, внемлешь Ты мольбе моей. Ты мой Бог, мое спасение, подними меня к себе. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.